Прывітанне, паважаны мой слухач. Сёння я буду чытаць табе беларускую народную казку «Каваль». У нейкім царстве быў некалі вялікі голад. Не было чаго есці не толькі жывёле, але і людзям. Паміралі яны з голаду, быццам мухі ў восень. Адны паміралі, а іншыя нараджаліся. І чым большы голад, тым больш нараджалася дзяцей. І загадаў тады цар забіваць малых дзяцей, каб людскі род не множыўся, бо і дарослым людзям не было чаго есці. Ходзяць царскія слугі па хатах, хапаюць дзяцей, забіваюць іх, або ў рацэ топяць башчанікоў, галосяць маткі, ламаюць рукі, рвуць на сабе валасы. Жыла ў тым царстве адна жанчына-салдатка. Яна чакала дзіця, калі мужа забралі ў салдаты. Вельмі непакоіла яе думка, што малое можа загінуць ад рук царскіх служак. Што рабіць, куды схаваць дзіця, разважала доўгімі начамі жанчына. І надумала такі. Нарыхтавала пялюшак, паклала ў кошык і пайшла ў лес. Забралася ў такую глухамань, дзе нага чалавека не ступала. Нагледзела сабе дуплістае дрэва і пасялілася ў ім. За прыпасамі далёка хадзіць не трэба, наўкола ягад і грыбоў процьма. І вада побач. За некалькі кронаў ад дуплянкі крынічка з чысцёткай бы сляза вадой з зямлі прыбіваецца. Жыве жанчына, пажывае, паціху страх яе праходзіць. У пошуках ежы стала маладзіца смялей адыходзіць ад сваей хаты дуплянкі. Неяк натрапіла яна на мядзведжае логава. Мядзведзіха пайшла корм шукаць, а тым часам на медведзянятаў каршун напаў, пачаў іх дзяўбсці. Убачыла гэта жанчына, ухапіла ламачыну, ды так перацягнула крыважэрнага птаха, што той выпруціўся. Вярнулася дадому мядзведзіха, убачыла, што жанчына выратавала яе дзяцей і пачала дзякаваць ёй. Прыпадае да ног, ліжа і храве, а слёзы з вачэй так і цякуць, так і цякуць. Прыйшла жанчына дадому. Сядзіць, грыбы перабірае, песні спявае. Не заўважыла, як нейкі звер аказаўся побач з дуплом. Глянула, і ледзь сэрца ад страху не разарвалася. За 2 крокі ад яе стаіць мядзведзіха. Зазірнула ў вочы маладзіцы і выпусціла з зубоў кавалкі духмянага мёду. У другі раз прынесла яек птушыных, іншых лясных прысмакаў. Не нарадуецца маладзіца, будзе чым дзіця карміць, калі на свет з'явіцца. Неўзабаве нарадзіла жанчына хлопчыка, ды такога прыгожага, што і словамі перадаць цяжка. Спераду на галаве ў яго сонейка, а ззаду месячык. Ззяе сонца, ажно вочы слепіць, нельга глядзець. Адвязала жанчына галаву сына хусткай, не здымае яе ні днём, ні ўначы. Расце хлопчык, быццам на дражжах. Заадно лецейка з маці зраўняўся. Цэлымі днямі па лесе гойся, з медведзянятамі, якіх некалі яго маці ад каршуна выратавала. Гуляе. Надышла восень. Занудзілася слязамі неба. Холадна стала ў дупле. Надумала маці з сынам у роднае сяло падацца. Склалі яны ў кошык няхітрыя свае пажыткі, уладкавалі іх на спіны мядзведзяў, самі уселіся і паехалі. Убачылі людзі мядзведзяў і кінуліся наўцёкі. Ураз вёска апусцела. Праўда, ненадоўга. Варта было мядзведзям падацца ў лес, як людзі пачалі збірацца каля хаты маладзіцы. Распытвалі, дзе яна столькі часу прападала. Не маглі надзівіцца на гожага хлопчыка. Заседзіліся позна, а калі на ўсходзе неба заружавела, падняўся хлопчык з ложка і падаўся ў бок кузні. Неўзабаве пачуўся адтуль звон жалеза. Дайшла чутка пра ўмелага каваля да царскіх слугаў. Перайшліся паміж сабой і вырашылі яны забіць каваля. Бо нарадзіўся ён у той час, калі паляванне на дзяцей было ў поўным разгары. А маці вырашыла кінуць у турму за тое, што загад царскі не выканала, нарадзіла і выхавала сына. Пачула пра тое жанчына, рукі ламае, валасы рве, галосіць на ўсю вёску, а сыну і ў вус не дзьме, песні спявае, смяецца, і маці стараецца развесяліць.
Пайшоў у кузню і выкаваў сабе булаву з 12 пудоў. Падкінуў яе ўгару і калена падставіў. Ударылася булава аб калена і сагнулася ў дугу. Тады выкаваў сабе каваль булаву ў 40 пудоў, заткнуў яе за пояс і пайшоў шукаць каня, каб на ім у свет белы падацца. Якога каня не знойдзе, як пакладзе яму на спіну сваю далонь, ды конь і падае на калені. Аднойчы убачыў каваль чалавека, які збіраў па вёсках анучы. Той ехаў на здохлай каняцы, якая ледзь ногі перастаўляла. Падышоў да кабылы каваль, паклаў ёй на спіну руку. І во дзіва, стаіць кабыла і вухам не вядзе. Паклаў ёй на спіну булаву, кабыла толькі вушамі павяла. За 100 рублёў мужик з радасцю прадаў яе асілку. Сеў каваль на кабылку, прывязаў да сядла сваю булаву, развітаўся з маці і паехаў у белы свет. Едзе ён шляхам, а насустрач войска царскае. «З дарогі, з дарогі!» крычаць яму. А каваль кажа: «Невялікія паны, самі можаце саступіць дарогу». Не вытрымалі абразы царскія служкі, накінуліся на хлопца з кулакамі, а ён ухапіў аднаго за чуб, ды як пачаў круціць вакол сябе, дык войска пластом лягло. Убачылі гэта астатнія салдаты і наўцёкі пусціліся, а каваль сваёй дарогай паехаў. Ехаў ён, пад'язджае да высокай гары, якая заступіла дарогу. Не прайсці, не аб'ехаць. Злез ён з кабылкі, пусціў яе пасліцца, а сам лёг адпачыць. Спіць сабе хлопец і не чуе, што на кабылку напалі 12 ваўкоў. Заржала кабылка, кліча гаспадара на дапамогу. Прачнуўся той, ухапіў булаву, як кіне ў ваўкоў, дык усіх разам і паклаў. Булава ж з разгону ўрэзалася ў каменную гару. Тая затрэслася і раз'ехалася на 2 часткі. Сеў каваль на кабылку і паехаў далей. Едзе паміж 2 гор, і раптам такая цемра наваколле пакрыла, што на крок ад сябе нічога не бачна. Зняў тады хлопец з галавы хусцінку, і адразу ж сонейка заблішчэла. Стала відна, хоць іголкі збірай. Зноў паехаў наперад каваль. Доўга ехаў ці не вельмі, але бачыць, раптам наперадзе з'явілася каменная сцяна. Узяў ён булаву, размахнуўся, ды як стукне, сцяна на кавалачкі рассыпалася, а за сцяною палацы стаяць дзівосныя, якія хіба што ў сне ўбачыш. Злез каваль з кабылкі, пусціў яе на пашу, а сам пайшоў паглядзець на тыя палацы. Пакояў у іх аказалася безліч, і ўсе такія розныя. У адных сцены каменныя, гладкія, у другіх быццам туман плыве, у трэціх, здаецца, вясновыя хмаркі гойдаюцца, месячык ясны прасвечваецца праз іх. Цуды толькі. Хадзіў каваль і не заўважыў, як заблукаў. Стаіць, не ведае, адкуль прыйшоў, куды ісці трэба. Выбегла тут з норкі мышка, заўважыла засмучанага каваля, загаварыла чалавечым голасам: «Не маркоцься дарэмна, ідзі за мной, выведу я цябе на волю. Толькі ведай, не сустрэнеш ты ў жывых сваю кабылку, загрызлі яе ваўкі». Пайшоў каваль за мышкай. Доўга блукалі яны, мінулі сотні дзвярэй, закуткоў, пакуль нарэшце не апынуліся там, дзе пакінуў каваль сваю каняку. Убачыў яе нежывой. Ледзь не заплакаў хлопец ад жалю. Сеў каля кабылкі на зямлю, назірае за мурашкамі, якія ўвіхаюцца побач, за павуком, што саткаў мноства ніцяў, і чакае, пакуль не трапіць у село залётная муха. Тым часам ляцела пчолка. Шукала яна ў кветках мёд і заблыталася ў сетцы павука-разбойніка. Б'ецца, гудзе пчолка, трапеча ножкамі, крылцамі махае і ўсё больш заблытваецца ў павуцінні. Убачыў павук пчолку, кінуўся на яе і давай грызці. Плача пчолка, на дапамогу кліча. Падскочыў каваль да разбойніка, схапіў яго, ды як стукне аб дуб, дык з павука і дух вон. «Дзякуй табе, добры чалавек, за дапамогу», – кажа пчолка, «за тое, што
ты мяне з бяды выбавіў, я табе крынічку з жывой вадой пакажу. Падняўся каваль і пайшоў за пчолкай, і мышку з сабой прыхапіў. Прыводзіць пчолка каваля да высокай гары. Зірнуў той на вяршыню, аж шапка звалілася з галавы. Такая гара высокая, улезці на яе і не думай. Тады пасадзіла пчолка хлопца на спіну і паімчала ў гару. Усё вышэй, вышэй, ажно сэрца ад страху забілася ў каваля. Ніколі так высока не забіраўся ён. Нарэшце прыляцелі. Бачыць каваль, з-пад каменя крынічка б'е. Жывая вада фонтанам струменіць. Набраў каваль пляшку той вады, напіўся сам і мышку напаіў. Пасадзіла іх пчолка зноў на плечы і паляцела ўніз. Праз хвіліну-другую апусцілася ў нейкім невядомым царстве. Як спатрэблюся, пакліч мяне, кажа пчолка, а пакуль палячу мёд збіраць. Пайшоў каваль з мышкай, куды вочы глядзяць. Ідзе ён, разглядае незнаёмыя мясціны, разважае, што яго тут чакае, радасць і бяда. Аправіў тым краем цар, былі ў яго сын і дачка прыгажуня. Цар вырашыў пайсці на пакой, а царства пакінуць сыну. А дачцы трэба выбраць жаніха, прыгожага да ўдалага малайца. Толькі не было ў тым царстве такога хлопца, каб ён спадабаўся царэўні. Пайшла неяк яна ў сад пагуляць. Па траве мураве ходзіць, кветкі рве, вяночак пляце і спявае. Збіралася ўжо ў палацы вяртацца. А тут, адкуль не вазьміце, баба-яга, касцяная нага, у ступе імчыць. Таўкачом паганяе, сляды памялом замятае. Падляцела да царэўны, схапіла яе ў ступы і памчала невядома куды. Расказалі пра гэта людзі кавалю. Яшчэ сказалі, што склікае з усяго свету цар волатаў, абяцае даць дачку замуж за таго, хто верне яе дадому. Разышліся асілкі па белым свеце і быццам скрозь землю праваліліся. Тады царэвіч сабраў 12 здатных малайцоў і пайшоў у свет сястру шукаць. Доўга не было пра яго чутак, але вось вярнуўся нарэшце дадому адзін з дзецюкоў з ліхой весткай. Аказваецца, аддала баба-яга царэўну Кашчэю бессмяротнаму. Той трымае яе ў каменных палацах пад 12 замкамі. Кінуўся туды царэвіч са сваімі малайцамі, але Кашчэй бессмяротны, як дыхнуў, дык усе яны ператварыліся ў камяні. Адзін толькі ў жывых застаўся, хто стаяў за вуглом каменнай турмы. Заплакаў цар, сон і спакой страціў, а з імі і надзею апошнюю. «Я вызвалю ад ліхадзея тваю дачку», – кажа каваль, пераступіўшы парог царскага палаца. «Толькі дай мне коня царэўны». Цар не стаў пярэчыць. Сеў каваль у сядло, прывязаў булаву, мышку за пазуху пасадзіў і выправіўся ў дарогу. Едуць яны, едуць, надышла ноч. Цёмна наокала, хоць вока выкалі. Злез з коня каваль, прывязаў яго да дуба, а сам развёў агонь і лёг адпачыць. Спіць і не чуе, пра што мышка з канём размаўляе. «Качы», – гаворыць мышка каню, – «за цёмны лес, рэчку пераплыві, у царства Кашчэя трапіш. Скажы гаспадыні, каб не адчайвалася, хутка вызвалім яе». Віхураю варваўся конь у палацы, такога шуму нарабіў, што разбудзіў Кашчэя бессмяротнага і бабу-ягу. Ускочылі тыя ў ступу і паляцелі насустрач каню. Заўважыў пачвару конь і давай капытамі біць па зямлі. Не падступіцца да яго ніяк, але злаўчыўся Кашчэй, моцна ударыў коня па галаве таўкачом. Конь і выпруціўся. Тым часам настаў дзень. Прачнуўся каваль, бачыць, няма коня. Патужыў хлопец, пасадзіў мышку за пазуху і пайшоў пешкі. Доўга ішоў ці коратка, толькі ўрэшце рэшт заблукаў у лясной гушчэчы. Стаў у роспачы пчолку на дапамогу клікаць. Прыляцела тая, падхапіла каваля і мышку на плечы. Паляцела яна над лясамі, над балотамі, над гарамі высокімі
і апусцілася каля мёртвага коня. Жал ахапіў каваля. Сеў ён побач на зямлю і горка заплакаў. Не ўбівайся дарэмна, паі яго жывой вадой, ён і ачуняе, раіць мышка. Каваль так і зрабіў. Ажыў конь і на ногі падняўся, падзякаваў каваль пчолцы, развітаўся з ёй і паехаў дарогай, якую паказала яму мышка, а яна вяла ў царства Кашчэя бессмяротнага. Чым бліжэй пад'язджаў да яго каваль, тым дарога станавілася горшай. Пачвара залівала яе вялізнымі камянямі, векавымі дрэвамі, вырванымі карэннямі. Злез з каня каваль, схапіў булаву і пачаў дарогу пракладваць. Як махне булавой, дык ажно горы трасуцца. Пачуў гэты шум Кашчэй і памчаўся насустрач няпрошанаму госцю. З'ехаліся яны і сталі біцца. Біліся, горы растрыбушылі, палацы разбурылі, але не могуць адзін аднога адолець. Бачыць Кашчэй бессмяротны, што каваль разбіў ступу, паламаў таўкач і ледзь не знёс булавой галаву бабе Язе. Бачыць, што не асіліць яму малайца, і пусціўся наўцёкі. А каваль падаўся шукаць царэўну. Мышка бегла наперадзе, паказвала дарогу. Ішлі доўга, да самай ночы. Вось ужо цемра ахінула наваколле. За 2 крокі ад сябе нічога не бачна. Зняў каваль хустачку з ілба і адразу засвяціла сонейка. Стала светла-светла, як удзень. Вось і дзверы, за якімі царэўна схавана, моцна, жалезам каваныя. Раззлаваўся каваль, стаў малаціць булавой, размалаціў дзверу порхаўку і ўвайшоў у каменны палац. Бачыць, у глыбіні пакоя стаіць драўляны ложак, а на ім царэўна ляжыць. Уся інеем пакрылася. Стаіць юнак і паварушыцца не можа. Вачэй не адводзіць, такая яна прыгожая. А сонейка з ягонага лба свеціць, царэўну грэе. І пачала яна паціху адтайваць. Ляжыць дзяўчына, бы жывая, толькі што не дыхае. Тады каваль дастаў з кішэні пляшку з жывой вадой і папырскаў царэўну. Страпянулася яна, расплюшчыла вочы і паднялася на ногі. Пасадзіў яе хлопец на коня, паехалі яны туды, дзе ляжаў царэвіч, ператвораны Кашчэем бессмяротным у камень. Бачыла царэўна брата і давай над ім галасіць. Глядзіць на яе каваль, сэрца ад жалю разрываецца, не ведае, чым дапамагчы бядзе, што рабіць, а тым часам сонейка на ягоным лбе грэе ды грэе. Пачаў камень мякчэць. Каваль дастаў пляшачку з жывой вадой і апырскаў царэвіча і яго таварышаў. Юнакі адразу ажылі. Многа слёз было радасці. Нарэшце схамянуліся, трэба ў дарогу збірацца. Выбраліся яны з палацу і паехалі лесам. Едуць ды едуць, а лес такі вялікі, што і канца краю яму няма, толькі чуюць, што Кашчэй бессмяротны за імі гоніцца. Хадзілася бура, лес трашчыць, ломіцца, завальвае дарогу, па якой каваль са сваімі спадарожнікамі едзе. Загадаў асілак таварышам спыніцца, а сам паехаў насустрач Кашчэю бессмяротнаму. Заўважыў той каваля, зароў на ўвесь лес, вышчырвае зубы, гатовы разарваць хлопца на кавалкі. Толькі не спужаўся асілак, апусціў булаву на галаву Кашчэя. Той упаў на зямлю, стаў адпаўзаць у лясную гушчэчу. Каваль за ім, дагнаў, наступіў нагой на горла. Бачыць Кашчэй, што прыходзіць яго апошняя часіна. Заскуголіў, заплакаў, стаў маліць аб літасці. Слова дае, што больш ніколі не будзе чыніць людзям гора, ціха дажыве свой век у балоце. Адпусціў яго каваль, а сам хутчэй паехаў да цара, каб расказаць яму, што знайшліся яго сын і дачка. На радасці цар закаціў пір на ўвесь белы свет, аддаў ён дачку за каваля, а самога зрабіў начальнікам над усімі начальнікамі. Доўга жыў каваль, многа дабра зрабіў ён у тым царстве. І маці сваю не забыў, забраў яе да сябе,
любоўю і ласкай акружыў. Яшчэ і сёння памятаюць праз яго людзі, якіх юнак навучыў каваць жалеза, вырабляць плугі, бароны, павозкі. Гэта ад яго пайшла прымаўка, што ў каваля рукі па локці ў золаце.